Чорныя дзюры. Што гэта такое? Тут, мусіць, варта сказаць, што не памятаю, у нейкім ці то ў 20-м калісьці нядаўна давалі Нобелеўскую прэмію за тое, што знайшлі, але не чорныя дзіркі, а звышмасіўныя аб'екты. Па-мойму, чорныя дзіркамі іх там так і не назвалі. І я чуў, што чорныя дзюры да гэтага часу тэарэтычна не апісаны. Гэта значыць, практычна ўсё згодна, што яны ёсць. Вось мы назіраем, ёсць эфекты, якія толькі так тлумачацца, але тэарэтычна ўсё яшчэ там нешта цяжкавата. Ці чуў ты што-небудзь пра гэта і ўвогуле, што такое чорныя дзіркі? У прынцыпе, чорныя дзюры ўзнікаюць натуральным чынам у тэорыі, у агульнай тэорыі адноснасці, як адны з рашэнняў раўнання Эйнштэйна. Уласна, раўнанні агульнай тэорыі адноснасці вельмі складаныя. Гэта сістэма нелінейных дыферэнцыяльных ураўненняў, якія ў агульным выпадку мы не ведаем, як іх вырашаць дакладна аналітычна. Але ёсць некаторыя класы рашэнняў, калі мы іх можам аналітычна вырашыць. Адзін з класаў – гэта вось так званыя чорныя дзюры. Уласна, што гэта такое? Сольны. У нас гэта вобласць прастора з вельмі вялікай крывуляй прастора часу. Настолькі вялікая, што калі ў нас туды трапляе святло, яно не можа вылецець назад. Гэта значыць, ён увесь час спрабуе ўпасці далей і далей да цэнтра чорнай дзіркі. А цэнтр гэты недасягальны. Калодзеж такі бясконцы, так? Цэнтр, мала таго, што ён недасягальны, ён яшчэ і знаходзіцца ў будучыні бясконцым. Гэта значыць, правільнае ўяўленне пра чорную дзірку – гэта не тое, што ў нас ёсць такая вобласць прасторы, дзе ў цэнтры знаходзіцца нейкая вось сінгулярнасць. Тое, што завецца нейкая вось сінгулярнасць. Тое, што завецца так такая студня, але насамрэч гэта кропка ў бясконцай будучыні. Куды ўсё ляціць? Усё таму, што як бы наша звычайная інтуіцыя ўяўляе скрыўленне прасторы, а насамрэч скрыўляецца прастора-час. І гэта вельмі складана ўявіць як бы на нейкім такім бытавым узроўні. Мне падаецца. І ў мяне не атрымоўваецца. Я ведаю фактычна, што вось яно там павінна туды недзе ў бясконцай будучыні. Дзесьці ў бясконцай будучыні шляхетна, мы ўсё засралі. Бачыце, всё ляціць туды. Всё ляціць. Дык вось так і чорныя дзюры, уласна, апісваюцца тым, што, па ісце справы, можна сказаць, гэта галоўная характарыстыка, што калі нешта туды патрапіла, яно адтуль абрацца не можа. Гэта значыць, калі святло патрапіла ў чорную дзірку, перасек пэўную мяжу, ўсё як бы пакуль. Гарызонт падзей. Гарызонт падзей, так. Дарэчы, на майцы ў цябе першыя візуальна задэтэктаваныя галу вакол чорнай дзіркі, так? Так, гэта насамрэч другое. Другое, так. Гэта тое, што ў нас у цэнтры нашай галактыкі. Квазар наш. Так, квазар, уласна, знаходзіцца дзесьці вось у самым-самым цэнтры, а вакол гэта акрэцыйная кружэлка, які тамака куча матэрыі круціцца вакол з велізарнымі хуткасцямі, падае ўнутр чорнай дзюры і выпраменьвае велізарную колькасць святла пры гэтым. І вось тое, што гэта, па-мойму, летась ці пазалетась, вось такую фотачку зрабілі. Гэта ж надзячны спектр? Гэта надзячны спектр. Не, гэта радыё. Да. Гэта значыць, у бачным там выпраменьванне асоба. У бачным мы не ўбачылі, таму што паміж намі і цэнтрам галактыкі знаходзіцца куча пылу, які паглынае ўсё. Яна села, то... Дарэчы, у інтэрстэлары кажуць, што мадэль чорнай дзюры прамы вельмі блізкая да рэальных даследаванняў. Гэта сапраўды так. Уласна, Кіпторн, які атрымаў Нобелеўскую прэмію за адкрыццё гравітацыйных хваляў, ён адзін з галоўных рухавікоў тэорыі гравітацыі 60, 70, 80. І ён якраз развіў апісанне чорных дзірак. Вось тое, што ты казаў, што чорныя дзюры не да канца як бы апісаны. Там ёсць свае праблемы, але збольшага мы ўсё ж такі разумеем, што гэта такое. Мы ўпэўненыя, што наша тэорыя добра працуе для іх. Ёсць асаблівасці пры ўзаемадзеянні з квантавай фізікай. Гэта мы яшчэ не разумеем. Ёсць вось гэтая, умоўна кажучы, сінгулярнасць, якая павінна накшталт як кропка бясконцай шчыльнасці ці яшчэ чагосьці, якая не можа існаваць паводле нашых законаў. Але ўсё астатняе працуе сапраўды, як мы апісалі. Як пераходзіць ад такіх здаравенных мега-макра, проста мегааб'ектаў, як чорныя дзюры ў квантавую тэорыю. Ты кажаш неўзгадненне на квантавым узроўні. Як?
Яна ж, па-першае, вельмі далёка яе ўскоснымі метадамі дэтэктуюць, адкуль там бярэцца мікраўзровень. Мы гаворым, ёсць некалькі кропак. Адзін з іх мы кажам, што ў нас ёсць у цэнтры чорнай дзіркі сінгулярнасць. Гэта значыць кропка, дзе бясконцая крывізна і, па ідэі, бясконцая шчыльнасць. Бясконцасці фізік не любіць. Не толькі таму, што гэта дрэнна, тэорыя ламаецца там, але яшчэ таму, што мы гаворым пра кропку, а ў квантавай тэорыі ў нас няма кропак. У нас ёсць абавязкова павінна быць нейкая нявызначанасць там. Адпаведна, ёсць маштаб да таго, як у нас, насамрэч. Чорная дзірка засталася ў сінгулярнасці, павінен быць нейкі маштаб, на якім гэта ўсё ламаецца. І гэты маштаб – гэта парад квантавых нейкіх эфектаў. Гэта значыць, у нас ёсць чорная дзірка, але мы ведаем, што яе апісанне няпоўнае. Недзе ў нейкі момант мы павінны ўключыць тэорыю квантавай гравітацыі, якой у нас няма, каб апісаць цалкам, што ж там насамрэч адбываецца ў самым цэнтры.